Гэты беларускі квір-паэт аднойчы дакладна трапіць у школьную праграму. Артур Камароўскі паэт, адкрыты гей, перформер і культурны дзеяч. Нарадзіўся ў 91 годзе ў беларускім пасёлку Мір. З 21 года жыве ў эміграцыі. Першыя вершы Артур пачаў пісаць ужо ў 10 гадоў. Я працую з інклюзіўнымі тэмамі свядома, але заўсёды ёсць рызыка, што твая ідэнтычнасць, яна ўсё роўна будзе праяўляцца праз тое, што ты робіш. Артур смела закранае складаныя тэматыкі ў сваёй творчасці. Піша вершы пра нацыянальную ідэнтычнасць, мову, грамадскія праблемы, квір-вопыт і сексуальнасць. Яго паэзія часта цялесная, пачуццёвая і з элементамі перформансу. Я шмат працую з тэмамі дому, сям'і, ідэнтычнасці, цялеснасці. Я думаю, што гэта відаць ва ўсіх маіх вершах. Вось, і мне важна, каб хтосьці, хто чытае гэтыя вершы, змаглі часткова хаця б ідэнтыфікаваць сябе з нейкім вобразам, з нейкай тэмай. Вось, і магчыма знайсці ў гэтым нейкую падтрымку ці магчыма нейкі адказ. Улетку 25-го года Артур прэзентаваў свой зборнік вершаў «Анатомія» пра цела ва ўмовах эміграцыі і траўмы. Я ўжо давно кажу, што ў мяне няма ілюзій наконт таго, што мастацтва можа неяк паўплываць на чалавецтва і змяніць яго ў лепшы бок. Але мне б хацелася верыць, таму што немагчыма рабіць нейкую працу, рабіць нейкае мастацтва, не верачы ў яго сілу. Беларуская квір-літаратура жыве і атрымлівае прызнанне, нягледзячы на законы пра прапаганду і ціск сістэмы. Яна становіцца важнай часткай сучаснай беларускай культуры і дае голас тым, каго імкнуцца прымусіць маўчаць. Таму што калі ён спіць, бы кіток у руках акіяна. Усе мае гарады і мая вада пільнуюць ягоны сон. Таму што ўсё, што сыходзіць, вяртаецца да Іардану. Таму што паэзія — гэта ён.